Дмітрок Бядуля. Урывак з аповесці «Салавей». Вясна. Дазваляецца чытачу маляваць вясну па свайму густу. Салоўка спявае. Ці варта чапаць гэту маленькую шэрую птушачку? Яна сваімі спевамі давала натхненне, як даўней гаварылі, песнярам усіх краёў зямлі. Пакаленне за пакаленнем ткала шматмільную пляхту вякоў, а салоўка ўсё спяваў ды спяваў. Дыктаваў вершы рамантычна настроеным юнакам. І стужкаю гэтых вершаў можна было плятаць галу зямлі, як гліняны гляк дротам. Калі не верыце, папрабуйце. Ці варта чапаць гэту маленькую шэрую птушачку? Яна вясной атуляе музыкай наш бярэзнік, брызгае ў месячную павуціну гучным вадаспадам разнастайных трэляў. Тады здаецца, што зоркі падаюць у хмызняк і звіняць срэбрам і шклом. Тады здаецца, што салаўіная песня застывае на лузе кроплямі расы, дыямантамі радасных слёз. Тады здаецца, кожнаму ўсё па-свойму здаецца. А месяц чырвоны-чырвоны вясновую ноч крывавіць, а часам ён сіні або іншага колеру. Бывае, месяц выглядае як серп, як падкова, напамінае жывёліну, выстаўляе рукі як чалавек, на хвойку злезе. Гэта ўсё залежыць ад аўтара, а вочы ў яе робяцца таемнымі, вабнымі, а твар бледны. Вечная яна марыць аб вечным ім. А ўсяму гэтаму вінават салоўка. Ці варта чапаць гэту маленькую птушачку? Мы і не думаем чапаць. Наш сказ аб такім салоўцы, які спявае нават узімку.